Вас вітає інформаційна служба телеканалу МКТБ. У ефірі новини «Час місцевий». У студії працює Сергій Пахомов і головне сьогодні. 75-годдя з дня визволення Білорусі від німецьких фашистських захопників. Молодеченці добре упорядковують меморіальні помніки. Генеральная репетиция для выпускников. У школах района проходит апошний, третий этап репетиционного тестирования для вучняў. Место сустрэчы – царство книг. Библиотеки города Молодечна рыхтуюць акцию «Библияноч-2019». Водгукі суботніка. Маладзечанцы дружна выйшлі на уборку месцаў грамадскага карыстання, наводзілі парадак на тэрыторыях прадпрыемстваў і арганізацый, высаджвалі новыя пасадкі. Пабываў на суботніку і наш корэспандэнт. Напярэдадні суботніка ў райвыканкаме адбылося пасяджэнне, на якім толькі прадстаўнікоў прамысловых прадпрыемстваў і арганізацый прысутнічала 80 чалавек. Асноўнае пытанне – аказанне шэфскай дапамогі сельчанам. Таму ў минулыя выхадныя больш чым 300 гараджан адправіліся ў падшэфныя гаспадаркі, каб дапамагчы на пасяўной, на добраўпарадкаванні малочна-таварных фермаў і мехдвароў. Таксама прадпрыемствы выдзелілі каля 50 адзінак рознай тэхнікі. У філіяле аграфірме Лебедзева працавалі работнікі інстытута «Молодечна проект», завода металлоконструкций и предприемства электросеток. У нас необходимо покрасить металлоконструкции, идет наведение порядка на земле, благоустройство, высадка кустарников, туй, хвойных декоративных растений. Прадстаўнікі гарадоцкай сельвыканкама і жыхары вёскі наводзілі парадак на праваслаўных могілках. Мінулы раз выязджалі ў дарахі. Пасля зімы работы заўсёды шмат. Прыбраць і вывесці смецце, нешта падфарбаваць, падрамантаваць, зрэзаць лішнія кустарнікі. Хутка святы, і Вялікдзень, і радаўніца, а значыць, і месцы супакаення нашых продкаў павінны быць прыбраны і дагледжаны. У нас на территории сельсовета находится 8 кладбищ, поэтому еще очень много работы нужно провести после зимы по благоустройству. Ну, будем заниматься уборкой, чистить. Наступны суботнік запланаваны ў раёне на 20 красавіка. Спраў хопіць усім. Многія работы будуць звязаны з пасадкай новых насаджэнняў, абладкаваннем і азеляненнем вытворчых тэрыторый у горадзе і на вёсцы, навядзеннем парадку для прыдарожных палос, вадаёмаў, месцах адпачынку. Каждому жителю нашего района надо прежде всего предъявлять требования к себе. К порядочности, к чистоте, и тогда будет все хорошо, все будет прекрасно. И тогда мы не будем собирать, ходить мусор, а будем выходить на такие площадки, садить деревья и просто благоустраивать территорию нашего района. Алла Маркелова, Олеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТВ. Доказать справай. Сёлета мы адзначаем 75-годдзя з дня вызвалення Беларусі ад нямецкіх фашысцкіх захопнікаў. І святы абавязак кожнага ушаноўваць памяць тых, хто змагаўся з ворагам за мірны сённяшні дзень і перажыў страшныя гады ваеннага ліхалецця. На Маладзечаншчыне з пачаткам вясны праводзяцца мерапрыемствы па добраўпарадкаванню месцаў воінскіх пахаванняў, помнікаў і абеліскаў байцам Чырвонай арміі і ахвярам вайны. Прадпрыемствы і арганізацыі раёна актыўна ўключыліся ў работу. Сярод іх і прадстаўнікі адкрытага акцыянернага таварыства «Будаўнік 197». Група з 5 чалавек працуе на аднаўленні помніка загінуўшым землякам, воінам і партызанам у вёсцы Насілава. Абеліск быў устаноўлены ў 1971 годзе і таму, зразумела, патрабуе рамонту. Арганізацыя набыла сумесі, неабходныя матэрыялы, выдзеліла вопытных спецыялістаў, і помнік хутка набудзе абноўлены выгляд. Для города даже важно, это же все-таки память. Это солдатам погибшим, которые за нас воевали, отдали свои жизни. Мы должны о этом все помнить. Генеральная рэпетыцыя для выпускнікоў. У школах раёна праходзіць апошні, трэці этап рэпетыцыйнага тэсціравання для вучняў 11 класаў. Без 5 хвілін абітурыенты могуць праверыць свае веды па 15 школьных прадметах.
Сённяшнія выпускнікі стараюцца прайсці ўсе 3 этапы рэпетыцыйнага тэсціравання. Па-першае, гэта добры маніторынг уласных ведаў, а па-другое, нядрэнная псіхалагічная падрыхтоўка, бо ўмовы, так бы мовіць, максімальна прыбліжаныя да баявых. Да таго ж, старшакласнікі вучацца рацыянальна размяркоўваць уласныя сілы і час на выкананне заданняў. Чувствуешь себя намного смелее в аудитории, понимаешь примерно уровень своих знаний и можешь проверить уровень подготовленности свою к тестированию. Сярод школьных прадметаў у пастаянных лідарах руская мова і матэматыка. Многія з 11-класнікаў рэгіструюцца адразу на рускую і беларускую, каб параўнаць вынікі і выбраць больш аптымальны. Сдала я уже биологию. Конечно, было нелегко, несложно, среднее. Сегодня сдаем белорусский. Главное не волноваться на РТ, потому что волнение, мне кажется, может перебить все твои знания. И потом, когда ты уже написал, выходишь с таким облегчением. Ты все знаешь, все написано, осталось ждать результатов. Уваход у аўдыторыю па пашпартах. З сабой можна ўзяць толькі гелевую ручку і веды, якія назапашаны за 11 год вучобы. Шпаргалкі, спісванні і падказкі ад сябра не праходзяць ні на рэпетыцыйным тэсціраванні, ні на цэнтралізаваным. Да і навошта? З такім падыходам маніторынга ўласных ведаў не атрымаецца. А ва ўсім астатнім педагогі гатовы і ў другі, і ў чарговы раз расказваць і паказваць, як правільна запаўняць бланкі адказаў, як выйсці з сітуацыі, калі патрэбна паправіць памылку і якіх подпісаў не повинна быть на черновиках. Наши учителя, они, конечно, стараются дать все возможное для того, чтобы учащиеся успешно прошли централизованное тестирование, что и подтверждают результаты прошлого года. У нас учащиеся получили результаты по многим предметам выше и областных, и выше республиканских, что, в общем-то, я считаю, свидетельствует как раз о качественной работе наших учителей по подготовке к централизованному тестированию. Будучыя абітурыенты ведаюць, што сертыфікаты па школьных прадметах цяпер дзейнічаюць на працягу 2 год, а заданні рэпетыцыйнага тэсціравання можна будзе разабраць самастойна. Выпускнікі змогуць убачыць у камп'ютары правільныя рашэнні і знайсці адпаведныя раздзелы падручніка, каб яшчэ раз паўтарыць матэрыял, дзе вызначыліся прабелы ў ведах. Да пачатку цэнтралізаванага тэсціравання застаецца ўсяго каля 2 месяцаў. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Капітошка 2019. Днямі ў цэнтралізаванай клубнай сістэме Маладзечанскага раёна адбыўся фінал адкрытага конкурсу дзіцячай творчасці для юных артыстаў ад 3 да 6 год. Больш чым сотня хлопчыкаў і дзяўчынак выходзілі на сцэну, каб уразіць сваім талентам журы, парадаваць выступленнямі педагогаў і бацькоў. Сваё майстэрства дзеці дэманстравалі ў 3 намінацыях: вакал, харэаграфія і тэатральныя пастаноўкі. Як толькі гледачы занялі свае месцы ў зале, фанфары абвясцілі пра пачатак мерапрыемства і прысутныя нібы апынуліся на яркім карнавалі ў Мадагаскары. Гасцей сустракалі казачныя героі, а журы было нялёгка вызначыць пераможцаў. Выступленні ўсіх артыстаў конкурсу былі яркімі і цікавымі. Ніхто не застаўся без увагі і падарунка. Кожнаму удзельніку уручылі дыплом фіналіста і кветкі з паветраных шарыкаў, а пераможцы атрымалі дыпломы, кубкі і памятныя прызы. Уладальнікам гран-пры стаў Марк Чаевскі, які займаецца ў дзіцячым цэнтры культуры «Росток» у тэатральнай студыі «Забаўнікі». «Капитошка» – это замечательный конкурс, который объединяет единомышленников в сфере творчества, приобщает с юных лет к искусству разных жанров, а также это прекрасная возможность провести время всей семьей. Адкрыць сезон без парушэнняў. Дзяржаўтаінспекцыя горада Маладзечна праводзіць прафілактычную акцыю па папярэджанню дарожна-транспартных здарэнняў з удзелам мотатранспарту. Праверкі паказваюць, што асноўнымі фактарамі, якія ўплываюць на цяжкія наступствы, з'яўляюцца адсутнасць вадзіцельскага пасведчання ў матацыклістаў, перавышэнне хуткасці, невыкарыстанне моташлемаў, кіраванне байкам у нецвярозым стане. З пачатку года на тэрыторыі раёна адбылося адно ДТЗ з удзелам мотатранспарту, у выніку якога вадзіцель і пасажыр атрымалі траўмы. У рамках дадзенага мерапрыемства асаблівую увагу інспектары прыдаюць растлумачальнай рабоце з уладальнікамі двухколавых машын наконт атрымання вадзіцельскага пасведчання і дазвола на допуск транспартнага сродку да удзелу ў дарожным руху, пастаноўкі матацыклаў і скутараў на улік. Акцыя будзе працягвацца да 21 красавіка. Месца сустрэчы – царства кніг.
18 красавіка з 17 і до 21 гадзіны вечара бібліятэкі горада Маладзечна запрашаюць усіх жадаючых на акцыю «Біблія ноч-2019». Сёлета акцыя будзе праходзіць у 4-й раз сумесна з удзельнікамі сацыяльнага праекта «Балкон». Наведвальнікаў чакаюць паказ мадэляў адзення, выступленне міліцыянера-кінолага, ансамбля народнай музыкі «Самагуды». Госці ўбачаць паказальныя праграмы па каратэ і рукапашнаму бою. Для іх будуць арганізаваны таксама краязнаўчы круіз, музычная віктарына, майстар-клас салдацкіх пілотак, сустрэчы з цікавымі людзьмі. І гэта далёка не поўны пералік таго, што падрыхтавалі арганізатары мерапрыемства жыхарам нашага горада. «Біблія ноч» – штогадовая культурная акцыя, якая праходзіць па ўсёй Беларусі ў красавіку. У гэты дзень бібліятэкі пашыраюць час і фармат сваёй работы. Мэта мерапрыемства – развіццё бібліятэчнай справы, папулярызацыя чытання, арганізацыя культурнага адпачынку грамадзян у цікавых і пазнавальных формах. На гэтым выпуск завершаны. Вы можаце пабачыць нашы навіны на Ютубе, а таксама ў сацыяльнай сетцы ў ВКонтакце. А далей вас чакае прагноз надвор'я. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.